чэмпіянат Еўропы па футболе, які прымалі Польшча і Украіна за 2 гады да анексіі Крыма і 2 гады пасля смаленскай трагедыі. Тое, што зараз немагчыма ўявіць. Марш фанатаў зборнай Расіі па Варшаве, а таксама легендарны беларус Артём Мілеўскі ў составе зборнай Украіны, якога, праўда, не ўсе лічаць беларусам. Гэты выпуск пра сюжэты футбольнага Еўра 2012 года, які разам прымалі Польшча і Украіна, з фокусам на тое, што адбывалася ў Польшчы перад, падчас і пасля турніра. Тут будзе і пра вялікія грошы, якія вытрацілі на арганізацыю турніра, і пра скандальны сюжэт пра Польшчу, які выйшаў на брытанскім BBC. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, і з вамі Максім, і упершыню былы спартовы тэлекаментатар Дмітрий Герчыкаў. Вучыце польскую мову ў школе польскім і так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Діма, прывітанне. Добрага здароўя ўсім, хто глядзіць наш падкаст, хто памятае мяне па спартовых трансляцыях. Я разумею, што гэта ўсё было даволі даўно, 13 гадоў таму. Там прыгадваць будзем з цяжкасцю, але паспрабую, што засталося ў галаве, то вам распавесці, каб было цікава, не было жадання прыходзіць яшчэ. Супер. Але слухай, увогуле еўра ў 2 краінах адразу гэта ўсё ж такі незвычайная падзея. Распавядзі увогуле, як так адбылося, што Польшча і Украіна прымалі такі вялікі турнір. Ну, слухай, для мяне ўвогуле еўра той такі асаблівы, таму што гэта былі мои першыя ўвогуле футбольныя самастойныя трансляцыі на беларускім тэлебачанні. Ведаеш, гэта як першы секс. Ты не вельмі ганарышся, ты імкнешся некаторыя эпізоды забыць, але ўсё ж такі ў глыбіні душы ты можаш сказаць сабе, ну, нарэшце нешта атрымалася. Таму той чэмпіянат насамрэч быў такі выбітны, бо УЕФА яна доўгі час трымала ў галаве думкі пра тое, што добренька было б грошыкаў болей зарабіць. Ну, як заўсёды, думаю, УЕФА, ФІФА і гэтыя ўсе структуры. І яны паглядзелі, што ў межах адной краіны, напрыклад, калі ты ў Германіі праводзіш, так, окей, людзі ездзяць, людзі там цікавяцца, вытрачаюць пэўныя грошы на футбол, піва і гэтак далей, але глядзі, калі аб'яднаць некалькі краін, гэта, па-першае, лагістыка між двума краінамі, так, гэта значна больш гледачоў, якія заўзеюць за гаспадароў, гэта магчымасць зноўкі прыцягнуць людзей лоў-костамі ў розныя месцы, грошыкі на інфраструктуру. Зноўкі гэта тэндеры між рознымі краінамі, калі можна прыйсці да кіраўнікоў, сказаць: о, вы можаце атрымаць футбольны еўра, а мы што можам з гэтага атрымаць? Ну і завязваецца дыялог. Як ты разумееш, гэта што палітыка, пра якую вы часцютка размаўляеце, што спорт, ну, ўсё звязана, ўсё аднолькава. І вось так атрымалася, што еўра ў Польшчы і Украіне гэта ўжо трэцяя спроба была УЕФА зладзіць турнір у 2 краінах. На пачатку гэта былі Бельгія і Нідерланды ў 2000-м, пасля ў 2008-м Аўстрыя і Швейцарыя. Ну, вы бачыце, так, каб 2 краіны былі побач, каб была лагістыка нармалёвая. УЕФА тэсціравала вось гэту ідэю мульцікраіннасці. І надалей яны планавалі, а што будзе, калі мы ўвагулам па ўсёй Еўропе зробім велізарны футбольны турнір, такі мульціспартовы. Ну і ўрэшце рэшт, калі вы памятаеце, гэтую ідэю яны зладзілі ў 21-м, калі ажно 11 гарадоў бралі ўдзел з розных краін у гэтым форуме. Ну і што адметна для форуму, пра які мы размаўляем, ведаеш, упершыню ў агуле за даўжэзны час на тэрыторыі вось, так бы мовіць, быўшага мінулага савецкага сацлагера вось гэтыя маштабныя і элітарныя топ-турніры ладзіліся. Топавыя зборныя, гульцы, якіх ты ведаеш, усё на ладоні, і тэрыторыя, якая ўвогуле, ну вось гэты ўсходні блок не была знаёмая з топ-турнірамі. Я магу памыляцца, але мне падаецца, дзесьці толькі ў 70-х там нешта было з чэмпіянату Еўропы, як краіна-гаспадар была вось на бліжэй да нашых тэрыторый, так? Але ніколі не было такога, каб вось Украіна, Польшча там разглядаліся як сапраўдныя прэтэндэнты на еўра. Ну, я не кажу там пра Беларусь, ведаеш, там пра астатнія. Гэта пасля Польшы, Украіны, там чэмпіянат свету быў у Расіі ў 18-м годзе. Але цікава тое, што Украіна і Польшча, яны перамаглі не тое, што упэўнена, а з адрывам. Таму што звычайна УЕФА ладзіць біт між некалькімі краінамі, зноўкі, паглядзіць інфраструктуру, паглядзіць
паглядзець, колькі гатовыя выдаткаваць на правядзенне гэтага турніра краіны, хто гэтыя спонсары, хто гатовы далучыцца, якая перспектыва там для развіцця футбола, якая перспектыва для саміх дзяржаў, каб надалей карыстацца, напрыклад, той жа інфраструктурай. І вось так атрымліваецца, што Украіна перамагла з Польшай разам, Украіна з Польшай перамаглі ў першым туры адназначна, і адзіны канкурэнт, які быў такі, ведаеш, сур'ёзны, гэта была Італія. Але там даволі моцны удар быў па апенінах з боку таго, што, па-першае, паводзіны фану былі даволі спецыфічныя, і, зразумела, Кальчаполі. Кальчаполі гэта быў увогуле, гэта была плямішча на іміджы італійскага футбола, і вельмі доўга ад яе адмываліся, і не толькі Патлумач прадстаўнікі караценька, топ-клубаў. гэта скандал, які адбыўся? Матч-фіксінг, гэта подкуп суддзі, гэта вынікі, якія ладзіліся топ-клубамі, каб не ўдавацца, ведаеш, ужо гэтыя падрабязнасці там з усялякімі Моджы і Ювентусамі і гэтак далей. Карацей, людзі для таго, каб зарабіць грошыкаў, ладзілі матчы з вызначаным вынікам. Сябры, калі у вас ёсць магчымасць, калі у вас ёсць нагода, буду вельмі ўдзячны, калі вы далучыцеся да нашага з калегам тэлеграм-каналу пра NBA. Ён называецца God Damned It. Спасылачка будзе у апісанні да гэтага відэа. І, адпаведна, падпішыцеся на YouTube-праект Какого Hero. Мы там распавядаем пра NBA, тэма, якая для мяне вельмі блізка, з якой я ўвогуле зайшоў у беларускае тэлебачанне свае часы ў 2006 годзе. Таму, калі вы хочаце быць на звязку, буду вельмі ўдзячны, што вы да нас далучыцеся. Як ты кажаш, што любы такі турнір гэта шмат інфраструктуры. Новай, гэта будоўля, гэта дарогі, стадыёны, гэтак далей. Давай распавядзем вось галоўныя хайлайты, бо там былі і скандалы, там былі цікавыя нейкія моманты. Вот пачнем з дарог. Слухай, я так размаўляю, сёння распавядаю з акцэнтам на Польшчу, бо разумею, што ўсе нашы гледачы прыйшлі з зроблена ў Польшчы, і так ці інакш да гэтай краіны маюць дачыненне, таму яны зразумеюць. Калі хто вандраваў па Польшчы на пачатку 2000-х, яны адчуваюць, мне падаецца, увесь тот боль і зараз у сваіх арганізмах, у сваіх там жопках, іншых месцах, што гэта значыла праезд там па Польшчы з аднаго боку краіны па другі. Адпаведна, першы такі акцэнт быў на будову новых дарог, каб было злучэнне, каб можна было патрапіць з Украіны ў Польшчу, хуценька даехаць да месцаў, дзе праводзіліся чэмпіянаты, каб не было затору, каб не было зноўкі гэтых паломак, каб не было негатыву з боку фану. Тым больш, што, як мы разумеем, ехалі з захаду, з Германіі, Італіі, Партугаліі, з аднаго боку ў Польшчу, і, адпаведна, фанаты ды заўзятары ехалі з боку Украіны. Калі твая каманда там грала на тэрыторыі Украіны, то пасля трэба было вяртацца і ці ехаць надалей ўжо ў Польшчу. Вось першы такі быў буйны скандал, была такая шыкоўная гісторыя з кампаніяй Ковек. Гэта была кітайская кампанія, якая хацела праз чэмпіянат Еўропы зайсці на еўрапейскі рынак. Карацей, мы зробім нешта топ-топ-топ, пра нас даведаюцца, і, адпаведна, мы дадалі будзем манапалістамі, такі жартую, але ты разумееш, калі ў цябе ў прафайле і ў рэзюме ёсць такі момант, гэта проста адкрывае для цябе шмат якія дзверы. І вось гэтая кампанія кажа, што окей, мы зробім там гэта ўсё танна, мы зробім усё гэта суперова, якасна, хуценька. Карацей, ведаеш, як ты глядзіш нейкую рэкламу і верыш, што ад адной таблеткі ты схуднееш адразу на 100 кілаграмаў і не будзе ніякай шкоды здароўю. Вось, яны атрымліваюць кантракт кантракт на часціну шляху, якая вядзе з Германіі ў Польшчу, на аўтастраду. Яны пачынаюць там нешта корпацца, а пасля, ведаеш, усё як у Беларусі. Па-першае, ух ты, ёмаю, а тут пакуль мы працавалі і рабілі, смета вырасла. Трэба яшчэ больш грошай. Пасля такі, ух ты, мы тут пачалі рабіць, нешта херня атрымоўваецца. Неяк не ладзіцца, там на паперы адно, а там на справе тое, што мы пабачылі у Польшчы, ведаеш, гэтыя затокі і затопы, гэта зусім іншае. Такія, ой, блін, а мы ж яшчэ тут субпадрадчыкаў нанялі, так, далі ім грошы, а іх трэба яшчэ надалей больш даваць, мы ж ужо падпісаліся, што яны будуць рабіць далей. Карацей, там затраты і ўсе гэтыя выдаткі выраслі, і Польша такая глядзіць, што няма, у тэрміны не ўкладаюцца, па грошах пытанні, і дзяржаве патрэбна будзе гэта
гэта закрываць. Увогуле народ пачынае гэта абмяркоўваць, гэта ўсё ў медыях, гэта ўсё, ну, ведаеш, ну, таму што еўра — гэта праект нацыянальны. Ну, і гэта для палякаў, гэта для гордасць, годнасць, ну, такая адказнасць. Упершыню там за доўгі-доўгі час вось краіны ўсходняга блоку гэтыя будуць прадстаўляць футбольную такую грамадскасць, прымаць футбольную грамадскасць. Карацей, Польша разрывае гэты кантракт. І пасля пачынаюцца суды, пасля пачынаюцца апеляцыі, пасля пачынаюцца апеляцыі на апеляцыі. Усё гэта, канешне, такім флёрам суправаджаецца: а шэф, усё прапала, што рабіць? Ну, карацей, шлях гэты, дарогу гэтую ўсё ж такі адрамантавалі. Там дзяржава ўмяшалася, ўсё больш-менш зрабілі годна, ўсё больш-менш там, ну, наколькі гэта было магчыма, паспелі. Але, ведаеш, гэта гісторыя, яна была такая вельмі павучальная і узорная, можам мы сказаць, з таго, што такое вельмі тэндеры, якія не прадумваюцца, так? Вельмі хутка абмеркаваныя і кінутыя ў жыццё. Што такое ўмяшальніцтва дзяржавы і ці патрэбна ўвогуле дзяржаве ўмешвацца? Як рабіць дзяржаўныя закупы на такія сур'ёзныя праекты, як кантраляваць іх, якая празрыстасць павінна быць? Хто павінен увогуле далучацца да тэндеру, каго нельга далучаць менавіта да топ вось гэтага ўзроўню? Ведаеш, гэта была такая добрая школа, як мне падаецца, увогуле для ўсёй Польшы, для ўсяго бізнеса Польшчы, бо ты разумееш, наколькі адзін такі ход неразумны, калі ты прагнеш усяго танна і адразу, чым гэта можа для цябе пасля, у што можа ператварыцца. Ну і я думаю, што гэта такі прыклад, які перш за ўсё зараз узгадваюць, калі кажуць пра тое, ці дорага, ці танна абышлося еўра для Польшчы. Другі важны пункт — стадыёны. О, гэта топ, гэта сур'ёзна топ, потому што, давай патлумачу, з аднаго боку, у Польшы не было, ну, давай так, людзі, якія жывуць у Варшаве нядаўна, яны не могуць сабе ўявіць Варшаву без стадыёна нарадовага, так, без ПГ. Ён з'явіўся менавіта да еўра. Вось такім нацыянальным стадыёнам, як ведаеш, кажуць, што у любой сур'ёзнай краіне павінен быць стадыён, і ён нацыянальны, ён павінен змяшчацца ў сталіцы. Увогуле, калі паглядзець, Польшча, дзякуючы еўра, атрымала цэлую нізку такіх стадыёнаў, насамрэч шыкоўных, насамрэч годных. Адпаведна, у краіне гэта стымул для футбола самога, рыхтаваць клубы. Ну, глядзі, у цябе столькі стадыёнаў, так, каб праводзіць гэтыя спаборніцтвы. Гэта магчымасць для кожнай вось гэтай гміны, для кожнага ваяводства ладзіць на арэнах нешта топавае, бо насамрэч гэтая інфраструктура і арэны, зараз мы да гэтага вернемся, і пад'езды, і дарогі, і гасцініцы, гэтак далей. Гэта магчымасць увогуле свой нацыянальны чэмпіянат далей аздабляць, бо калі ў цябе ёсць шыкоўная арэна, ты можаш з ёй ладзіць шыкоўныя трансляцыі. Ты можаш пасля гэтай трансляцыі аздабляць, прадаваць. Ты можаш атрымліваць спонсарскія грошы, на гэтыя спонсарскія грошы развіваць нацыянальнае першынства. Ну і атрымлівалася з аднаго боку цудоўна. Гданьск, Вроцлаў, Варшава, Познань атрымліваюць новыя стадыёны. Ну, лічы па геаграфіі, так, ну, амаль усё кола Польшчы атрымлівае стадыёны. З аднаго боку гэта топ, з другога боку, ну, гэта таксама нявопытнасць, гэта таксама славянскі менталітэт, гэта таксама, як бы так мякчэй сказаць, гэта рэаліі нашы, так, з якімі мы сутыкнуліся ось і жывучы ў Беларусі, і зараз разумеем, што праз нешта падобнае прайшла Польша яшчэ ў 10-е, ў 2000-е. А што ты маеш на ўвазе? Напрыклад, глядзі, была гісторыя са стадыёнам у Гданьску. Трэба было пабудаваць новы стадыён, ці мадэрнізаваць, каб адпавядаць гэтым крытэрыям. Гданьск пачынае працу, пачынае вось гэтую разбудоўлю. Перш за ўсё, складаная была сама будоўля, таму што, як я кажу, на стадыёне павінна быць не толькі, ведаеш, там, напрыклад, 50 000 гледачоў, патрэбна, каб была сістэма бяспекі, патрэбна былі, каб інжынерныя, вось гэтыя выбудаванні інжынернай сеткі адпавядалі ўсім мерам бяспекі і зноў-такі патрабаванням для трансляцыі. Трэба увогуле сістэму бяспекі, праходаў, вось гэтыя вывадаў людзей, каб усё было злучана, каб не было пытанняў, ведаеш, там, не дай Божа, нейкай нямігі там другой. І атрымлівалася так, што Гданьск пачынае гэтую працу і сутыкаецца з тым, што побач са стадыёнам, які разрастаецца дзякуючы гэтай інфраструктуры, вельмі шмат нейкіх
нейкіх дробных зямельных палеткаў, так мы можам сказаць, дзе кожны чалавек гаспадар гэтай зямлі. І вось на тэрыторыі літніцы ўвесь час атрымлівалася так, што трэба гэтыя прыватныя валоданні, ці то прыдбаць, ці то дамаўляцца з гаспадарамі, ці то неяк уладжваць гэтыя зямельныя пытанні юрыдычныя для таго, каб стадыён мог стаяць на гэтай зямлі. І атрымліваецца, што гэта не было ўлічана, калі праект быў сам закладзены. І адпаведна трэба было гэта хуценька неяк вырашаць, а людзі хтосьці не хоча. Вось у яго ёсць, ведаеш, там гэты кавалак зямлі, ён не хоча яго аддаваць. Хтосьці разумее, зараз яны будуць строіць, будуць будаваць гэты кавалак стадыён, і мой кавалак зямлі падпадзе, да мяне прыйдуць, гэта... і, адпаведна, трэба нейкі гандаль весці. Карацей, Гданьск з гэтым сутыкнуўся, былі велізарныя праблемы, яны ўвогуле сутыкнуліся з велізарнай колькасцю тэхнічных момантаў пра рэканструкцыі, якія зноў-такі не былі ўлічаны на паперы, і Гданьск прадзяўбаўся дэдлайны. Насамрэч, яго нават пэўны момант абмеркоўвалі пра тое, каб выкрасліць яго з удзельнікаў чэмпіяната Еўропы і аддаць права правядзення матчу ў Гданьску Хожаву. І калі вы памятаеце, нават пераносілі матч адкрыцця стадыёну, звычайна тэст-рэжым, гэта і ў футболе, і ў баскетболе, я памятаю, у Еўра ў Літве быў, калі Жальгірыс-арэну адкрывалі. Тэставую гульню праводзяць за колькі тыдняў да афіцыйнага адкрыцця ўжо ў межах першынства, каб пратэсціраваць усё, што толькі мажліва. І атрымалася так, што гульня з Францыяй, якая была ў Польшчы, у Гданьску, яна была адменена. Яе перавялі, гульню перанеслі ў Варшаву, а ў Гданьску ўсё спешна дараблялі, і на шчасце яны паспелі, яны зладзілі, ўсё гаразд, і Гданьск чэмпіянат атрымаў. І ведаеш, там былі такія моманты дробязі нават, што нават у галаве нельга было гэтага прылічыць, немажліва гэта было зрабіць, але на пэўных стадыёнах нават трава, якую спецыяльна прывозілі, там спецыяльна садзілі, даглядалі аграномы, яна расла не тым шляхам, не тым спосабам, які патрабавалася. Таму што, зноў-такі, не было дзесьці вопыту, дзесьці імкнуліся гэта зрабіць хутка, дзесьці там патрабаванні, зноў-такі, УЕФА вымагалі правіць усё на хаду. І гэта быў стрэс, гэта быў велізарны стрэс, але я скажу, што нават зараз, калі ты глядзіш вось на гэтую нізку стадыёнаў, гэта проста топ для такой краіны. У мяне вось сябры, хто вандруе па Польшчы, яны заўсёды захапляюцца тым, што у маленькіх гарадках нават ты заўсёды знойдзеш нейкую невялічкую арэнку, якая з'явілася дзякуючы вось гэтаму бусту еўра, бо там нават штучныя паля, окей, але гэта магчымасць займацца дзеткам. Ты знойдзеш больш-менш сур'ёзныя стадыёны, некаторыя вось нават і на еўра гэта 12-го года была такая гісторыя, што людзі бачылі на Google мапах арыенцір, там кропку стадыён, ехалі і патраплялі зусім у іншае месца, бо так у маленькіх мястэчках называлася арэна там на, не ведаю, гэта, ведаеш, коробка на 2000 мест, стадыён гарадскі. Вось ты едзеш на гарадскі стадыён, табе высвечвае, окей, яшчэ там былі праблемы з інтэрнэтам, карацей, вяло людзей куды толькі не, але справа ў тым, што вось гэтая велізарная інфраструктура, гэта як дэдукцыя ад малога да вялікага, да, а тут адваротная. Вялікі турнір даў буст таму, каб футбол рушыў вось у гэтыя ваяводствы, у гэтыя маленькія гміны. І зараз вакол гэтых велізарных стадыёнаў ёсць велізарныя сеткі. Напрыклад, я табе скажу, што па польскім тэлебачанні, нават на нацыянальным бясплатным, транслююць не толькі вышэйшую зараз лігу, так, а першую лігу і другую лігу. І вось нават другая ліга час ад часу грае на сярэдніх стадыёнах, але адтуль карцінка, быццам бы ты глядзіш еўра. І гэта ўсё атрымалася дзякуючы таму, што еўра прыйшло ў Польшу. Хаця трэба сказаць, таксама, ведаеш, каб не чулася гэта як фэйрі-тэйл, велізарна ёсць праблема ў шэрагу стадыёнаў з тым, каб запоўніць гэтыя стадыёны. Калі ў цябе каманда грае не на элітным узроўні, калі каманда ў цябе мае праблемы з фінансамі, калі каманда ў цябе мае ў тым жа горадзе другую каманду канкурэнта, гэта ўсё таксама спрычыніцца да таго, што ёсць праблема рэнтабельнасці. Але, слухай, я не магу сказаць, што тут ёсць стадыёны, напрыклад, як
як у Барселоне пасля алімпійскіх гульняў аб'екты, якія ўвогуле параслі травой. Тут усё плюс-мінус, усё працуе, усё яшчэ стаіць і ў даволі прыстойным выглядзе. Вось ты сказаў пра рэнтабельнасць, пра грошы. Давай пра гэта паразмаўляем, бо заўсёды пасля вялікіх такіх турніраў абмяркоўваецца, ці варта яно таго было. То бок уклалі столькі-то мільярдаў злотых, атрымалі вось столькі. Што тут? Я не эканаміст, таму я буду так агульнымі фразамі зараз аперировать. Што я знайшоў? Што па адкрытых дадзеных дзесьці каля 110 мільярдаў злотых вытрацілі на еўра ў Польшчы. 63 мільярда на дарогі. Гэта зноў да пытання, што было да еўра і што было пасля. Што перш за ўсё прайшло рэканструкцыю? Ну, адпаведна, дарогі гэта відавочна, другое стадыёны і трэцяе гасцініцы. Тое месца, дзе можна было размясціць людзей. Нават сёння ёсць нават, я табе скажу, работы, працы навуковыя, якія апісваюць вытраты, якія зрабіла Польшча, раскладваюць, як было разбіта дзяржава, прыватны сектар, інвестыцыі з-за межаў, дапамогу УЕФА і так далей. І нават у гэтых працах няма адназначнага адказу, ці то акупіўся еўра, ці то было нармалёва правесці еўра ў краіне. Першае кажуць людзі, вось тыя, хто агульнымі вось гэтымі лічбамі аперуе, кажа: окей, мы зрабілі еўра ў 12-м годзе. Гэта буст быў для людзей, якія атрымалі працоўныя месцы тады, на будоўлях, на аднаўленнях, месцы працоўныя зараз, бо гасцініцы ніхто не разбурае. Ну, зразумела, што па Польшчы людзі вандруюць, і ўнутраны турызм за апошнія 4-5 гадоў вельмі сур'ёзны буст у Польшчы перажывае. Новыя гарадскія аб'екты, якія даюць грошыкі. Зноў-такі, ты пабудаваў стадыён, ты можаш прывозіць туды каго заўгодна. Макса Каржа. Ну, я думаю, што бліжэйшым часам ніхто з польскіх стадыёнаў не будзе прагнуць Макса Каржа прыняць. Но ведаеш, для мяне, калі б мне хто сказаў яшчэ 10 гадоў таму, што Лені Кравец прыедзе на стадыён у Глівіцы ці збярэ там 30 000 гледачоў, я б такі сказаў: што? Дзе Лені Кравец па MTV з нашага дзяцінства і дзе Глівіцы? Ну, Глявец мы ведаем зусім па іншых падзеях, так? Тут, ну, адзіная асацыяцыя. Але такое насамрэч ёсць, і вось у мінулым годзе такое было. Ну, карацей, гэта таксама для горада, для ваяводства магчымасць зарабляць грошы. Плюс да ўсяго шмат што рэнавацыі прайшло, так? І у самім горадзе, і мейскі транспарт, і камунікацыі між гарадамі, усё было, ну, на карысць людзей, для людзей. Іншыя кажуць, што гэтыя грошы былі вытрачаны на спорт дарма, і гэта не акупілася ні як аперацыйныя расходы, ні як доўгатэрміновыя расходы. Бо гэта был, ведаеш, такое вогнішча, куды кідаліся грошы і спальваліся велізарныя кошты, замест таго, каб планамерна, па-першае, рыхтаваць краіну да такога мерапрыемства. Па-другое, людзі кажуць, што шмат з якіх галін жыцця патрабавалі на той час і патрабуюць зараз, магчыма, інвестыцый. Ну, напрыклад, тая ж медыцына і тая ж адукацыя. І скептыкі кажуць, што вось гэтыя грошы яны б далі магчымасць развіваць тое, што патрэбна людзям тут і зараз кожны дзень. Плюс да ўсяго эканамісты зноў-такі разыходзяцца ў думках, бо адны кажуць, што такое расходы, як іх лічыць, як разлічваць прыбытак там цягам 10 гадоў, 12 гадоў. Вось давайце пасядзім і паглядзім, праз там 15 гадоў акупіцца цалкам гэты нарадовы, плюс яшчэ за кошт канцэртаў, плюс яшчэ за кошт футбола, плюс яшчэ за кошт там нейкіх, я не ведаю, выстаў ці што там ладзіцца. Ну і гэта нам будзе ўжо працаваць на нас. Ну, гэта розныя методы, мне складана сказаць, што насамрэч Польшча больш атрымала ці выдаткавала, але падаецца, што вось з улікам таго, што заўсёды УЕФА дапамагае, з улікам таго, што ёсць і інфраструктурныя праекты ЕС, якія былі пад еўра напісаны і зладжаныя, былі крэдыты, якія ЕС давала, гэта ўсё ж такі дапамагло Польшчы ў плюс пайсці. І нават нягледзячы на тое, што вось гэтыя крытыкі кажуць, што лепей лекарні пабудавалі, выдаткі сябе збольшага апраўдалі менавіта вось у такім глобальным разглядзе. Але ёсць пытанне, як там гэтыя расходы кантраляваліся, як наколькі гэта ўсё было празрыста. Ну, тут ужо
раз мы з табой там не працавалі і не бачылі гэтых баджэт-шытс, то размаўляць цяжка. Але зноў-такі з вопыту працы ў футболе УЕФА такая структура, якая заўсёды будзе шукаць выгоды не толькі для людзей, якія з ёй працуюць, але і для сябе. Напэўна, апошняя інфраструктурная тэма — гэта жытло. Ці было людзям дзе жыць, бо еўра — гэта шмат фанатаў, шмат турыстаў. Як з гэтым была праца? Ведаеш, такое пытанне. Людзі, якія жылі ў гасцініцы Магілёў і разумелі, што гэта галоўная гасцініца абласнога цэнтра, зараз посміхнуцца, бо нават у часы еўра размяталася ўсё. Давай так, з таго пачнем, што жыць патрэбна, і ёсць два заўсёды класы. Ёсць клас такіх сецевых, так, сецевыя гасцёўні, якія заўсёды ёсць у больш-менш буйных гарадах, дзе і праводзяцца топ-турніры. Іх адразу ўсе забронілі, гэта відавочна, гэта зразумела. І далей людзі ўжо шукалі ці па знаёмых, ці па сябрах, ці шукалі дзесь побач, дзе можна пасяліцца і пасля вандраваць, ужо ездзіць на футбольныя матчы. Праблема была ў тым, што няма і не было на той час гасцініц сярэдняга класа. Не было вось такіх гатэляў, дзе ты мог выдаткаваць крышку болей, чым на хостел, крышку меней, чым на шаратон. І за кошт таго, што гэтых сецевых гатэляў было няшмат, некім чынам, я не магу сказаць, што гэта штучна ўтварыўся крызіс, але проста не было такіх магутнасцей, так, каб не было варыянтаў, каб так гнездавым спосабам рассяліць людзей. Атрымалася так, што ў пэўны момант дэфіцыт месцаў для пражывання, ён дасягаў 40 000. Вось гэтых, як кажуць у Беларусі, койка-месцаў. Таму што вельмі шмат людзей зразумелі, што Польшча зручная краіна для таго, каб туды прыляцець. Лоўкосты можна, так, не толькі ж у Варшаву, колькі аэрапортаў. Тут у нас 10 гарадоў, так, ці 8, якія могуць прымаць гэтыя лоўкосты. Зразумелі, што кошты, якія былі ў Польшчы, яны на той момант былі ніжэйшыя, чым у еўразвязі, і можна тут выдатна не толькі паглядзець футбол, а паесці, выпіць, пагуляць, зрабіць паб-кролы не толькі ў рамках аднаго горада, а нават у рамках аднаго ваяводства. Тут ёсць на што паглядзець. Тут можна прыехаць раней, там паглядзець на моры ці паехаць у горы, а пасля вярнуцца на футбол. І, адпаведна, калі ёсць попыт, заўсёды будзе прапанова. З'явіўся так званы шэры рынак, бо можна было жыць у кватэрах, яшчэ такога, ведаеш, глобальнага хайпу Airbnb яшчэ не атрымліваў на гэтых тэрыторыях, ці людзі не хацелі ісці туды, бо гэта і падаткі, гэта і рэгістрацыя, гэтак далей. Карацей, кожны мог здаць свой кут для таго, каб заўзятары маглі паглядзець футбол. І, карацей, кошты ўзляталі да такога, што дзесьці фіксаваліся нават у той жа Варшаве 1000% ад нармалёвай вартасці жытла. Нічога. То бок 40 еўра за ноч, вось памнажай на 1000, людзі нават на такое пагаджаліся, бо ўвогуле не было варыянтаў. І гэта праблема, гэта была ўвогуле інфраструктурная праблема, таму што на той момант не было яшчэ нармальнага Wi-Fi, і гэта таксама ускладняла жыццё людзей і вандроўкі людзей між гарадамі, зноў-такі інфармацыйнае забеспячэнне за гэтага кульгала. Былі праблемы зноў-такі з дарогамі, з інфраструктурай, каб дабрацца з аднаго горада ў іншы, бо ты мог ехаць, патрапляў на аб'езд, паехаў аб'ездам, пасля высвятлялася, што зноў-такі тое, што ёсць на Google Mapе, на Google Mapе яшчэ няма дарогі насамрэч. То есть, яна павінна быць, бо яе праклалі на камп'ютары, а будаўнікі не паспелі яе зрабіць. Так бывае. І ўсё, і ты такі, камон, трэба ехаць у аб'езд, зноў-такі ты, ведаеш, едзеш там у Варшаву праз Катовіцы, нізам з Германіі. І шмат мемаў на гэты конт можна нават зараз знайсці ў інтэрнэце, наконт таго, як там ўсё было перакапана, як усе ездзілі, як усе ад гэтага пакутвалі. Але, камон, гэта, нармальная сітуацыя, калі ты ніколі ў жыцці з нічым такім не сутыкаўся і не мог разлічыць усе тыя нюансы, якія з'яўляліся. І зноў-такі гэта велізарны плюс, бо ты зараз можаш вандраваць па Польшчы, зноў-такі па гэтых гарадах, якія не кідаюцца ў вочы, і заўсёды нешта табе знойдзецца. Так, яны могуць выглядаць не вельмі так хайна і
эфектна, так, можаш зноў-такі ў нейкіх дробных гарадах сутыкнуцца з маленькімі гасцёўнямі Магілёў, там, не ведаю, гасцёўня Свабодзін, напрыклад, ці то там пан Езус. Але факт у тым, што зараз да такіх турніраў Польшча гатова, і гэта ўсё працуе зараз на людзей. Таму што, зноў-такі, я вярнуся да тэмы ўнутранага турызму і да таго, як палякі зараз імкнуцца прыцягваць людзей з не толькі з-за сваёй краіны, но і з краін звонку да вандровак па Польшчы. Вось гэта інфраструктура, гэтая сетка, якая была базіс збудаваны пад Еўра-2012, яна працуе зараз на Польшчу і працуе на імідж, на турызм і на тое, каб людзі вытрачалі яшчэ больш грошай на развіццё гэтай сістэмы. Апошні пункт, калі мы з табой абгаворвалі гэтую тэму, ты сказаў, што еўра таксама паказала падзел вось на Польшчу вялікіх гарадоў і на правінцыю. Патлумач караценька, што ты тут меў на ўвазе? Ведаеш, гэта ёсць вось аналаг Францыі, мы можам сказаць так, што ёсць там поўнач і поўдзень, так, падаецца, а ў нас усход і захад. Ёсць багатая, заможная частка, ёсць больш бедная, больш такая, савецкая, давай так скажам. Было бачна, наколькі велізарная розніца між горадам і маленькімі гарадкамі правінцыі. І вось гэты кантраст, які высветліўся, які падкрэсліўся зноў-такі, пакуль ішлі працы, пакуль людзі ездзілі. Гэта ж яшчэ было 100-500 мільёнаў артыкулаў журналістаў, якія прыехалі ў гэтую краіну і пазнаёміліся, ведаеш, не толькі з Варшавай, але вось гарадамі, якія раскіданы з шляхам са сталіцы ў вось гэтыя абласныя цэнтры, з параўнаннем Украіны, Польшчы, параўнанне Польшчы ўнутры, як людзі могуць сабе дазволіць жыць, якія выдаткі ёсць, якія перспектывы ёсць, якая праца ёсць. Гэта ўсё падкрэсліла, што пэўная вось гэтая заможная няроўнасць, яна прабіваецца, яна нават навідавоку ў пэўных месцах, асабліва калі зноў-такі ехаць з усходу на захад, і вось гэтая змена парадыгмы ад савецкай да еўрапейскай, там, я не ведаю, ад постсавецкай да нямецкай, заходняй і так далей, яна нараджала кантрасты, яна нараджала разуменне, наколькі людзі вось і дзесьці нават у ментальнасці яны адрозныя. І на фоне вось гэтых пэўных крызаў, на фоне гэтых праблем, з якімі сутыкаліся палякі падчас будаўніцтва і стадыёнаў, і дарог, інфраструктуры, яно зноў-такі прыводзіла да таго пытання, а не ці шмат мы удзяляем увагі менавіта выключна гэтым буйным гарадам, ці не трэба звяртаць увагу на пэўныя праблемы вакол, ці мы ўвогуле зараз не адрываемся адно ад аднаго. І ведаеш, гэта цікава нават з пункту гледжання вось такога нейкага філасофскага разумення людзей, бо так у штодзённым жыцці наўрад ці так ты будзеш задумвацца пра падзяленне, якое існуе натуральным чынам, там гістарычна, напрыклад, абумоўлена. Ну вось еўра нават такі момант падсвяціў, для мяне гэта было пэўным адкрыццём, што спорт можа спрычыньвацца і да гэтага, бо калі ты варышся, вось як я варыўся выключна ў спартовай бурбалцы, не да гэтага было відавочна. Не да такіх роздумаў, не да такіх назіранняў і не да такога аналізу. Давай пераходзіць непасрэдна да футболу. Польшча, Украіна, ці выйшлі яны з групы? Увогуле, як яны гулялі? Давай вось пра гэта крыху распавядзем. Гэта была трагедыя і для Польшчы, і для Украіны, бо ў плэй-оф яны не патрапілі, ні одна, ні другая. Прычым Украіна не патрапіла туды з драмай, там я могу сказаць, што Украіна стала каталізатарам гістарычнай падзеі, што Украіна стала каталізатарам увядзення сістэмы відэапаўтораў у футболе. Вось той вар, які зараз ёсць на ўсіх нармалёвых стадыёнах свету, той вар, які дазваляе перагледжваць спрэчныя эпізоды і дапамагае арбітрам выносіць дакладныя рашэнні, вось ён з'явіўся за інцыдэнт, які быў на Еўра-2012. Бо зборная Украіны да апошняга туры яна захоўвала шансы на тое, каб патрапіць у плэй-оф. Вельмі складаная група была, там была Францыя, Англія і Швецыя. І вось атрымліваецца так, што зборная Украіны у апошнім туры грае супраць зборнай Англіі і сама па сабе так, вывеска Украіна-Англія, гэта такое жорсткае супрацьстаянне. Глядзі, там сама па сабе вось гэтае супрацьстаянне было даволі роўным і даволі
нармальным для зборнай Украіны. Але праблема ў тым, што гол Марка Дэвіча, які украінцы забілі абсалютна легальна, ён не быў залічаны, бо там, наколькі я памятаю, там з ленты вынес брамнік мяч і, ну, карацей, не залічылі гол, які быў. Надалей мы ўжо, калі будзем гэта разглядаць павольна, калі будзем разглядаць гэта эпізод за эпізодам, то можна было пабачыць, як на працягу камбінацыі адзін з гульцоў зборнай Украіны, ён пападае ў становішча па гульнёй, але гэта ўжо гісторыя. Тут больш увагі было да гола Дэвіча. І вось, карацей, з-за таго, што яго не залічылі, пасля турніра прызнала каманда П'ерлуіджы Каліны, які быў супервайзарам гэтага першынства, што гол быў забіты нармальна, менавіта вось фінальная фаза, яго трэба было залічваць. Гэта стала каталізатарам да таго, каб у футболе пачалі абмяркоўваць, а не трэба ли ці не завесці нам, ці не зладзіць нам сістэму відэапрагляду, ці можа ўжо тэхналогіі да таго дайшлі, што мы можам дапамагаць арбітрам, каб вось такіх не было праколаў, каб не адкідвала цэлыя нацыі, ведаеш, іх працу не абнуляла сістэма відэапрагляду. І вось гэта быў штуршок да таго, каб вар з'явіўся. Ну, а што тычыцца таго самага матча, там 1-0 Англія перамагла, Войн Руні забіў, і ўсё для Украіны гэта быў фініш. Што тычыцца Польшчы... Бачыш, адзін момант. Я правильно разумею, што ў зборнай Украіне гуляў Артём Мілеўскі, які беларус? Ну, гуляў, гэта так громко сказана, бо, як я разумею, за 3 матчы у яго там 100 хвілін павінна быць там, бо ён у першай гульні ён з'явіўся на замену на 81-й, у другой гульні ён на 60-й выйшаў з англічанамі, ён ужо граў, так, зараз праверу, так, з англічанамі ён граў 77 хвілін. Ну, калі ўлічыць тое, што на яго рахунку не было выніковых дзей, увогуле Украіна, я нагадаю, што перамагла зборную Швецыі 2-1, і там Андрэй Шаўчэнка, галоўная зорка, зрабіў дубль, пасля 0-2 саступілі яны французам, і вось 0-1 саступілі англічанам. Гэта не дазволіла Украіне нікуды выйсці, ну і, адпаведна, Мілеўскі нічым Украіне не дапамог. Давай да Польшы вернемся, бо інакш усе, насамрэч, ужо выключаць гэты падкаст. У 8-м годзе, трэба вярнуцца так, на 4 гады таму Лео Бенхакер быў на чале зборнай, і палякі патрапілі ў пул, дзе, ну, таксама шансу не было на выйсці. Там была Германія, была Аўстрыя, была Харватыя. Ну і зразумела, што палякі нічога не выйгралі, палякі занялі апошняе месца. Гэта быў удар зноў-такі па амбіцыях, бо такая генерацыя шыкоўная, вось гэта залатое пакаленне, яно ўваходзіла ў сілу моц. І, адпаведна, на 12-й год на дамашні еўра спадзяванні былі велізарныя. Проста Францішак Смуда быў галоўным трэнерам, і паглядзелі на пул, да, на групу, куды патрапілі Расія, Чэхія, Грэцыя. Ну, пагадзіся, у параўнанні з групай Украіны, да, Францыя, там, Англія, Швецыя, ну, з гэтым можна працаваць. Ну, за Расія, Чэхія, Грэцыя, ну, не самы-самы топ. Калі ў цябе ў камандзе ёсць Роберт Левандоўскі, на той момант яшчэ быў Лукаш Пішчык, Куба Блашчыкоўскі, Войцех Шчэнсны, ну, людзі, якія вось, ну, Левандоўскі са Шчэнсным тут у нас в Барселоне яшчэ гуляюць і у лізе чэмпіёнаў нешта вырашаюць. Дагэтуль, так, легенды. Але так атрымалася, што першы матч, і Войцех Шчэнсны атрымлівае чырвоную картку. І ўсё, выходзіць дагульваць гэты матч Тытань, ён гуляў пасля да канца першынства. Для палякаў першы такі трыгер. Цягам вось працы Смуды ў зборнай Тытань не меў асабліва шансаў заняць месца ў браме. Усе разумелі, хто першы нумар, і ўсе разумелі, што канкурэнцыі няма. Ёсць жалезны першы нумар, і ніякай ратацыі не будзе. І тут ты гэтага першага нумара вытрачаеш, і Тытань, які не меў велізарных увогуле нават перспектыў на гэтым еўра з'явіцца, становіцца асноўным кіперам. Ну і, адпаведна, 1-0 было, 1-1 пасля выдалення, не ўтрымалі перамогу матчы з Грэцыяй. Пасля 1-1 з Расіяй, і ўсё зводзіцца да таго, што апошні тур ты перамагай Чэхаў, і ўсё, ты ў плэй-оф. Ну, задача максімальна зразумелая. І атрымліваецца так, што ў апошнім туры
Польша цісне, нейкія моманты стварае, наступ, бабах 0-1, і яны вылятаюць з апошняга месца ў групе. І ўсё, гэта, ведаеш, такі флэшбэк у 4 гады таму, і такі, як? Ну, мы ўсё малі, мы ўсё мелі, што хацелі, мы рыхтаваліся, мы прывялі сюды там вось гэтых зорак, мы атрымалі групу, мы маглі, ну, ўсё, што хочаш рабіць. Задачы былі простыя, ну, зразумелыя, так? Ну, супернікі нармальныя. Ну, і пачаліся вось гэтыя разборы палётаў, пытанняў было велізарная колькасць да Смуды, як да галоўнага трэнера. А там яшчэ была цікавостка такая, што перад апошнім турам з Чэхіі ён кажа, ўсё, гэты турнір я аут, я заканчиваю. Як бы мы, нават калі мы чэмпіёнамі станем, усё, я не працую са зборнай. Не ведаеш, гэта такі прыём быў, каб даць буст гульцам, ну, хто, можа, незадаволены, можа, хто, ведаеш, як я зараз не толькі за краіну, але за трэнера, калі гэты трэнер цябе прыцягнуў склад. Для кагосьці гэта, ну, вось момант увагу медыйную сфокусаваць на трэнеры, каб перад гульнёй з Чэхіі ніхто не ціснуў на гульцоў, ведаеш, што ты там, Роберт Левандоўскі, уся радзіма за табой, там вось партсабранне мы з вами правядзём, там, ну, ёсць у нас тут, на прыкладзе, адна краіна, куды можа прыязджаць там міністр спорта і распавядаць гульцам, як трэба гуляць у футбол. Такога кшталту накачак у Польшчы не было. Смуда ўзяў вось гэты, ведаеш, грамаадвод на сябе, і ён патрапіў, канешне, пасля гэтага турніра пад каток, бо крытыкавалі схему, бо насамрэч ён не мяняў 4-2-3-1, і гэта ўсё казала, пасля медыйшчыкі пісалі, што сапернікі адаптаваліся. Шлёпалі яго і гульцоў за рэалізацыю, маўляў, вы тут столькі стваралі, што, ну, не можаце там з 3 метраў, ведаеш, як кажуць заўзятары на канапе, што брама такая велізарная, што ты там не можаш вось гэтым мячом у гэтую велізарную браму патрапіць, там з 5 метраў, ну, камон. Былі велізарныя пасля прэтэнзіі, спрэчкі і такія сумневы, ці патрэбны, ну, ведаеш, гэта калі ўжо саступаеш, то шукаеш хоць будзе-якіх прычын, што ці патрэбныя нам вось гэтыя натуралізаваныя польскія немцы, там і француза немцы, там Дам'ян Перкіс, калі быў, Лукас Абраньяк быў, зноў-такі Пішчыкі і гэтак далей. Ну, і самая велізарная прэтэнзія, вось тут я магу пагадзіцца, што яна насамрэч цікавая, справядлівая, і мне падаецца, што вось гэты еўра, ён змяніў стаўленне палякаў да сваёй экстракласы. Бо Смудзе вельмі сур'ёзныя вымовы казалі, што ўнутры экстракласы ёсць гульцы, якія заслугоўвалі шансы. І яны павінны былі патрапіць у склад. Але вось гэтае жаданне легіянераў з больш сур'ёзных клубаў прывесці, ці імёны, якія гралі за гульцоў, яны пераважылі ў рашэнні Смуды, ну, пры выкліку тых ці іншых гульцоў. І вось зараз, калі ты глядзіш на рэпрэзентацыю, ты бачыш, што так, ёсць людзі, якія выступаюць за мяжой, але вось увага да нацыянальнага першынства, увага да людзей у першым дывізіёне, у элітным дывізіёне, наколькі яна высокая, і наколькі зараз вось гэтая празрыстасць ёсць, хаця ціс той жа захаваўся, но гэта вынік Еўра-2012. Але гэта было расчараванне нацыянальнага маштаба, ну і, канешне, домашні еўра так пакідаць так рана і так бясслаўна, ну, прыкра, відавочна. Окей, калі мы кажам пра групу Польшчы і чуем Расія, адразу хочацца даведацца падрабязнасці. Якія там былі сюжэты? Магчыма, не толькі на футбольным поле, але і па-за ім. Ну, відавочна, былі, слухайце, ну, самая падзея такая, якая абмяркоўвалася найбольш, гэта, канешне, марш перад матчам Польша-Расія, калі, прасці Господі, заўзятары зборнай Расіі, так званыя, зладзілі марш і ішлі да стадыёна Нарадовага. Тут такая сітуацыя ўзнікла, што, па-першае, гэты марш быў на пачатку пададзены, як і заўсёды робіцца ў Польшчы, да кіраўніцтва, я так разумею, горада, да магістрата, і быў ухвалены маршрут, быў ухвалена ахова, паліцыя, гэтак далей, і людзі ішлі на пачатку, ну, нармальна я не магу, канешне, сказаць, ну, больш-менш такія спакойныя, а далей ўжо шлі такія больш агрэсіўныя ультрас, і, ведаеш, там вось падчас матча і падчас нейкай часткі вось гэтай хады, там былі, што Польша, Расія, сябры, скандаванні, нейкія такія больш-менш нейтральныя, пазітыўныя, але пасля
правакацыі, якія былі з боку вось гэтых ультрас расійскіх, і самае галоўнае гэта баннер This is Russia, які яны развярнулі, і пасля развярнулі і на стадыёне, на трыбунах, плюс савецкая сімволіка, якая неслася заўзятарамі, ну, не ведаю, як іх яшчэ назваць, прадстаўнікоў гэтай краіны, яна, канешне, трыгерыла. Яна стрыгерыла велізарную колькасць людзей, бо пад гэты марш і польскія ультра зладзіліся, бо зразумела, што сама ідэя, яна выклікала негатыў, і гэта зразумела. І гэта зразумела з гісторыі, гэта зразумела з падзей, якія былі ў 50-е гады, гэта зразумела з падзей, якія былі, ну, увогуле процягам гісторыі. Слухай, ну, не беларусам распавядаць так пра тое, што робіць Расія ў дачыненні да краін суседак. Гэта ўсё, канешне, распальвала. Гэта ўсё вельмі сур'ёзна правакавала людзей. Пасля там былі даследаванні, што польскія ультрас на процягу гэтага маршрута таксама ўжо рыхтаваліся, таксама чакалі, але ну, ці чакалі вы нечага іншага? Ну, зноў-такі, напярэдадні дня сімвалічнага для гэтай краіны, ну, краіны 404, так? А для таго, хто з гэтых людзей туды прыехаў і навошта ён прыехаў, калі ты глядзіш на гэтую сімволіку, ўсё зразумела. Ну і, адпаведна, пачаліся сутычкі, пачаліся бойкі, гэта ўсё прывяло да таго, што былі кулі гумавыя, былі вадамёты, быў газ, амаль 30 людзей пацярпела, там амаль 200 затрымалі, атрымлівалі людзі дэпартацыю, вось гэтыя крымінальныя справы, але, ведаеш, ну, калі на пачатку заяўлялася, што гэта было там 4-5 тысяч чалавек, гэта павінна быць там, ведаеш, фанацкія аб'яднанні, такія, якія будуць самі сачыць за вось гэтым за нармальнасцю гэтага мерапрыемства. Не ведаю, для мяне гэта была спраўдная правакацыя, для мяне гэта быў выклік, і я разумею, што зноў-такі ты згадаваў на пачатку выпуска пра Смаленск, гэта яшчэ была такая рана, якая крывіла, якая балела. Гэта, ну, тое, што была сімволіка, і вось гэтыя баннеры, гэта, ну, гэта нонсенс увогуле. Ну і вось гэты момант, канешне, ён адзін з такіх велізарных мінусаў, адна з такіх велізарных чорных плям гэтага еўра. Ну, вельмі крыўдна, што такое адбылося. Ну, зноў-такі, калі глядзіш гістарычна ў разрэзе на тое, што было і з пазіцыі 2025 года, ты нічому ўжо не дзівішся і разумееш, што гэтая прорва культурна-гістарычная, яна, вось гэтая да скіфы мы, да азіаты мы, яна заўсёды будзе актуальнай для вось гэтай краіны 404. Окей, вяртаемся да тэмы ўсё ж такі Польшчы. Які імідж пакінула пасля сябе Польшча вось пасля турніра? Што там было? Там быў нейкі вялікі сюжэт на BBC, калі я не памыляюся. Распавядзі пра яго. Бо футбольныя фанаты — это ўсё ж такі спецыфічны пласт людзей, грамадства, не ведаю. І я так разумею, што на турніры было шмат скандалаў і з польскімі фанатамі. Так. Ну, зразумела, што фанаты ультрас — гэта асобная катэгорыя, асобная каста, якая жыве па сваіх там разуменнях і так далей. Да яе даволі складана, скажем так, яе складана прыняць, калі ты не ў гэтым асяроддзі, і складана прыняць, калі ты не падзяляеш іх каштоўнасці. Ну, адпаведна, ім складана прыняць тое, чым жывуць нармальныя людзі. Але давай вернемся да дакументалкі BBC. Гэта, канешне, трэш быў, бо яна падсвечвала расізм, антысемітызм, ведаеш, такой хуліган-мувмент в Польшчы і Украіне. Ну, кшталту таго, глядзіце, куды мы з вами зараз паедзем, нас там усіх заб'юць, нас там усіх згвалтуюць, нас там усіх папаляць і гэтак далей, што вось тут і нацысты жывуць, і звычайна б'юць там іншаземных студэнтаў, там іншаземцаў увогуле. Гэта там, ну, краіна варвараў, краіна таго, што краіна агалцелага вось гэтага гвалту. Ну, і ведаеш, з аднаго боку, пэўныя выпадкі, якія яны ўключылі ў свае вось гэты сюжэт, яны былі насамрэч. Гэта ніхто не адмаўляе, гэта ёсць праблема, гэта ёсць такія крайнасці, якія, мне падаецца, ёсць у любой нацыі, у любой культуры. Але фокус быў менавіта на тым, каб падсвяціць усю вось гэтую агрэсію, усю вось гэтую
нацысцкую падаплёку, не ведаю, як гэта культурна сказаць, ну вось гэтае нагнятанне таго, што ў якое кодло мы зараз з вамі патрапім. Але ў той жа час BBC вельмі некарэктна маніпулявала інфармацыі, яны выразалі кускі інтэрв'ю, якія на мантажы далі б адваротнае так успрыняцце Польшы, Украіны. Яны не паказалі, чым сканчваліся гісторыі, там яны вялі такі драматызм, драма, трагедыя, а тое, што пасля там людзі дапамагалі іншым людзям, тое, што як гэта высвятлялася, гэта заставалася ў ценю. Яны не паказвалі то, як улады, як клубы змагаюцца з антысемітызмам, з расізмам, вось гэтым згвалтам, то, якія пакаранні ёсць, то, якая праца вядзецца там процягам гадоў для таго, каб на еўра і у звычайным жыцці ўсё было нармалёва. Ну і атрымліваецца так, што людзі, якія пасля аналізавалі гэты сюжэт, людзі-медыйшчыкі, людзі, якія займаюцца вось працай з прапагандай, яны прыйшлі да высноў, што больш гэта такі сюжэт быў для рэйтынга, ведаеш, не для аб'ектыўнага паказу праблемы, якая існуе, якая, зноў-такі, мне падаецца, што вось гэты хуліган wars, яны ў краінах чым бліжэй да вось гэтай імперыі, яны актуальныя, бо тая ж Англія, яна прайшла праз гэта сваё ўсё і праз трагедыі, праз забойствы, праз смерці, але пасля жорсткая, вельмі жорсткая праца і дзяржавы, і пасля ўжо кіраўніцтва лігі, якая стала пасля English Premier League, яна дала свае вынікі. І вось зараз гэтага ўжо такога няма. Мы бачым, што крышку, калі ты на захад рухаешся, там Іспанія, Партугалія, ўсё ж такі фокус і акцэнты такога вось гвалту глобальнага, яны змяшчаюцца, з ім змагаюцца. Вось гэтая праграма, як бы да іх смешна не ставіліся, Say No to Racism, якую УЕФА ўжо лет 8, наверное, или ці яна была раней Kick the Racism Out of Football, так? Яна таксама, яна працуе, яна дае людзям разуменне вось гэтай інклюзіўнасці і тое, што яны гэтую праграму ўпісваюць з дзяцінства, з малых гадоў. Яна дапамагае нават дзеткам ужо уцямляць, што колер скуры гэта не прыклад для таго, каб буліць людзей і гэтак далей. Ну і вось, калі вяртацца да панарамы, у гэтым сюжэце так, калі аналізавалі відэа, окей, дракі, там арышты, расісцкія выкрыкі, гэта было. Маштаб, у якім гэта BBC прадставіла, гэта ўжо занадта, бо калі мы паглядзім процягам еўра, большасць фанатаў з'ездзіла без праблем. Заўсёды бывае, канешне, ведаеш, там нейкія выпадкі, калі чалавек перабірае з алкаголем і губляе кантроль над сабой. Але гэта не праблема ўсяго мувмента, гэта не праблема ўсёй нацыі, гэта праблема пэўнага чалавека, які не кантралюе свае мазгі, калі яны ў яго ёсць. Ну і адпаведна прыйшлі вось да высновы ўжо пасля, калі гэта ўсё грунтоўна разбіралі, што ізаляваныя гэтыя выпадкі нават УЕФА прызнала, ўсё з гэтым працавала, але вось такога пекла, якім прадстаўлялі Польшчу BBC-шнікі, яго не было. І таму гэта такі крыўдны момант мне як медыйшчыку, былому медыйшчыку, тут крышку за калег сорамна, зноўкі, калі ты разумееш, што гэта, наколькі гэта тонкая матэрыя і з чым даводзіцца працаваць. Тым больш, што гэта брытанскае тэлебачанне. У Брытаніі жыве шмат палякаў, і гэта таксама пэўна, мне падаецца, стварае імідж напружання да мігрантаў і гэтак далей, таму Так, тут трэба яшчэ глядзець, што там было ў палітыцы ў 12-м годзе ў Англіі, на што трэба было рабіць акцэнты, хто там быў кіраўніком і якую карту разыгрываў, бо вялікі спорт гэта заўсёды вялікая палітыка, і вось гэтыя маніпуляцыі, яны, канешне, таксама ўплываюць. Окей, Дзіма, дзякуй табе вялікі за гэта оверв'ю такога вялікага турніра. Галоўныя сюжэты, яшчэ раз, для кагосьці ўзгадаць, для кагосьці распавесці ўпершыню, бо нас глядзіць, мне так падаецца, можа мы зараз выпусцім відэа, акажацца, што тут усе фанаты футбола глядзяць еўра з першых да пасядніх хвіліны і нам з табой яшчэ распавядуць кучу гісторый, але паглядзім.
Ну, скажу так, усе тыя 37 чалавек, якія паглядзелі гэтае відэа, дзякую вам вялікі. Я спадзяюся, што вам спадабалася. Калі што, клічце зноў, я з задавальненнем долучуся да вашага праекта. Велізарнае прывітанне Максу, усім, хто Кірылу, хто робіць гэты цудоўны праект. Я ўпэўнены, што новыя галінкі павінны ў зроблена ў Польшчы паяўляцца на рэгулярнай аснове. Дзякуй табе вялікі, і калі вам цікавая тэма польскага спорта, калі ласка, пішыце ў каментарах, і Дзіма будзе з'яўляцца часцей у нашым падкасці. Дзякуй табе вялікі і да сустрэчы.